Вітаю, шановне господарство. З вами по-ранішому Олексій Блажевич, і ви по-ранішому на каналі АБ. І по-ранішому ми з вами в Лодзі. Ось. І, значить, чому ми сьогодні з вами бачимося? Так, казав я сьогодні, що 23 лютого? Ні, не казав. Сьогодні 23 лютого, 2025 год. На вулиці ми Бжешка. От. И чему мы тут с вами? Ездили мы на мыню, на мойку, на мыню помыть самоход. И заехали и бачили ось такую ось дорогу. Я такого не бачив давно. От. Є брукована дорога в Лодзі, да, но там брукування, вот это брук, это, да, камені. І вони спеціально викладені для того, щоб люди не сильно шибко їздили, не сильно хутко їздили. От. І жадаю звернути вашу увагу ось на такі камені, от, чарні вони. От. Це менавіта, наколькі я пам'ятаю і наколькі я розумію, ну могу помиляться, конечно. Ось гэтыя чорныя камяні, гэта нейкі там асаблівы камень, і сустракаецца он, мажліва, шмат дзе, але толькі ў Польшчы яго, наколькі я разумею, выкарыстоўваюць у якасці менавіта масткавання, да, то есть заполнение на шляху. Вот. И першы раз я сустрэўся з таким каменем. Это было в Беларусі. Тоже была брукавана такая дорога, и брукаванне было зроблено железобетон и с додатком вот такого каменю. Ну, не железобетон, а бетон с додатком такого каменю. И атрымліваецца так, что бетон он выпрацоўваецца, а гэты камень ён застаецца. Вельмі моцны такі тяжко, как это так сказать, поддающийся знішчэнню, да, камень. Вот. И вельмі часто и присутнічае тут ён и в архитектуре, и вот на дорогах можно вельмі часто яго сустрэць. Вот. Ну, на гэтым кароткае гэта відэо закончым. Вот. Всім всього найлепшага. Пакуль. До наступного відео.